25 жніўня 1991 года Верховны Савет БСР абвясціў незалежнасць Беларусі. Дэпутаты на прапанову фракцыі Беларускага народнага фронту надалі канстытуцыйны статус дэкларацыі аб суверэнітэце БССР. Гэты дакумент Верховны Савет зацвердзіў за год да гэтага, 27 ліпеня 90-го года. Адметна, што да рэферэндуму 96-го менавіта 27 ліпеня адзначаўся як афіцыйны дзень незалежнасці. Галасаванне 25 жніўня было адказам на жнівеньскі путч. Яго ў Маскве ўчыніла група генералаў і міністраў, якія імкнуліся аднавіць СССР у старым фармаце і зрынуць тагачаснага кіраўніка Савецкага Саюзу Міхаіла Гарбачова. У верасні беларускія дэпутаты змянілі назву краіны на Рэспубліка Беларусь, а ў снежні таго ж года СССР спыніў сваё існаванне назаўсёды. З гэтым святочным днём беларусаў павіншавалі кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Святлана Ціханаўская і старшыня рады БНР Івонка Сурвіла. Улады ў Беларусі пра падзею традыцыйна не ўзгадваюць. До нашага эфіру долучаецца Сергій Навумчык, дэпутат Верховнага Савету 1990-96 гадоў, палітычны аглядальнік. Спадар Сергій, добрый вечар. Добрый вечер. Добрый вечер. И со святом. Со святом. Натуральна, дзякуем, што далучыліся ў гэты дзень да нашага эфіру. Ну і нашае першае пытанне. Маем 27 ліпеня 90-го года прыняццё дэкларацыі. Маем 25 жніўня 91-го, калі быў нададзены ўжо статус канстытуцыйнага закону. І ў той жа час мелі да 96-го года дзень незалежнасці 27 ліпеня. Ці не паблыталі такім чынам мы беларусаў? Не паблыталі. Гісторыя Беларусі, ввогуле гісторыя беларускага народа сканцэнтравалася, во всякім разе, за апошнія стагоддзі на галоўнай мэце. Гэта дасягненне незалежнасці, здабыццё сваёй уласнай дзяржавы. Калі мы паглядзім на Амерыку, там гісторыя доўгі час ішла ў барацьбе за роўныя правы супраць расавай сегрэгацыі. Скажем, там ёсць такое свята, як дзень Марціна Лютера Кінга, якое абсалютна, скажем, нельга ўявіць сабе ў Беларусі. Беларусі не было расавай сегрэгацыі. А вось у некаторых іншых краінах, еўрапейскіх краінах, у Літве ці у Чэхіі, там таксама, там ёсць ці два, ці нават тры, як в Украіне, дні, звязаныя з здабыццём незалежнасці. Кожная нацыя вызначае, што для яе найбольш важна, што для яе найбольш адметна. Таму я давно, моя асабістая пазіцыя, я давно кажу, што ў Беларусі мы павінны адзначаць тры даты. Гэта 25 сакавіка, калі ў 18 годзе была абвешчаная незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі, 27 ліпеня 90-го года, калі была прынятая дэкларацыя аб суверэнітэце і беларусы нагадалі, што яны маюць права на незалежную краіну. І нарэшце 25 жніўня 91-го года, калі дэкларацыі быў нададзены статус канстытуцыйнага закона і незалежнасць была здабыта дэ юрэ. І вось гэта класічная норма ва ўсіх краінах, калі краіна становіцца незалежнай дэ юрэ, яна, вось гэтая дата лічыцца таксама дзяржаўным, звычайна абвяшчаецца дзяржаўнае свята. Я просто хочу нагадаць, што ніводная краіна ў свеце, ніводная, не здабыла незалежнасць аднамомантна і назаўсёды і назаўтра, абвясціўшы стала 100%, скажем, незалежнай краіны. Калі мы зноў жа прыгадаем Амерыку, якая 4 ліпеня абвясціла незалежнасць больш як 200 гадоў назад, але яшчэ гадамі і гадамі там барацьба за незалежнасць ішла. Гадамі гэты працэс ішоў. Таму тут Беларусь не з'яўляецца абсалютна ніякім выключэннем. Ну, а што вось вы сказалі, што мы заблыталі? Не, гэта не мы заблыталі, ні вы, ні я, ні вось мае калегі па Верховным Савеце, па дэпутацкай апазіцыі, вось Галя Семдзянова, Зянон Пазняк, якіх мы бачым. Гэта заблытаў рэжым, які проста выкрэслівае сапраўдныя даты з нацыянальнай гісторыі. Ну, але гэта можа яшчэ пэўны час доўжыцца, але канец гэтаму прыйдзе, і дастаткова, калі ў нас будзе
нармальная сістэма адукацыі, нармальная сістэма сродкаў масавай інфармацыі, якая будзе паважаць, ашчадна ставіцца да сваёй гісторыі, все стане абсалютна на свае месцы. Спадару Сергею, ну вось ад святочных все-таки, ад свята хацелася б яшчэ да адной несвяточнай такой спрэчкі альбо не спрэчкі, пытання такое несвяточнае. Глядзіце, ну многія дыскутуюць, ацэньваючы, ці з'яўляецца нагул Беларусь сёння незалежнай дзяржавай, прыводзячы ў кожны бок свае аргументы. На вашу думку, як аднаго з дэпутатаў незалежнасці, ці Беларусь сёння з'яўляецца незалежнай? Так, спадар Валер, я разумею, чым прадыктаванае вашае пытанне. Гэта цяперашняя сітуацыя, калі Москва ажыццяўляе практычна поўны кантроль і палітычны, і ваенны, і эканамічны, і культурны, і інфармацыйны, і міжнародны ў значнай ступені над Беларусю, і тым не менш, все ж таки Беларусь з'яўляецца незалежнай дзяржавай. Ведаеце, ёсць шмат за што нас пашкадаваць, але все ж таки давайте будем шчыра пакладзем руку на сэрца, скажем, што шмат якія народы хацелі б нам пазайздросціць і зайздросціць нам. Скажем, курды, якіх значна больш, чым беларусаў, у некалькі разоў больш, чым беларусаў, здаецца, калі не памыляюся, 40 мільёнаў ці нешта каля таго, але сваёй краіны яны не маюць, хаця ўжо десяткі тысяч людзей, десяткі тысяч ахвяраў толькі за апошні дзесяцігоддзі пакладзеныя, каб сваю краіну мець. Так што пры ўсіх вось тых нюансах, пры ўсіх абмежаваннях суверэннасці, Беларусь з'яўляецца незалежнай краінай. Гэта незалежная краіна, гэта, ну, юрыдычна гэта абсалютна адназначна. Калі мы кажам пра сённяшні дзень Беларусі, то сітуацыя, у якой мы знаходзімся, гэта палітвязні, гэта смерці за кратамі, гэта 4 палітычных партыі замест 15, і няма апазіцыйных унутры Беларусі, няма таксама недзяржаўных медый, урэшце суўдзел рэжыму Лукашэнкі ў вайне. Вось тое, да чаго мы прыйшлі праз 30 з гакам гадоў, як з гэтым далей ісці? Ну, да вашага гэтага сумнага пераліку можна дадаць практычна поўнае вынішчэнне нацыянальных каштоўнасцяў, рэальнае загнанне ў гета, нават горш, беларускай мовы і фактычна ліквідацыя беларускага кнігадрукавання. Шмат што можна яшчэ на вялікі жаль дадаць. Як з гэтым быць далей, мы павінны проста бачыць, безумоўна, сённяшні дзень як этап, вельмі цяжкі этап вось у руху беларускай нацыі. Былі такія этапы ў нацыянальнай гісторыі, былі, мы ведаем, што было пасля паўстання Каліноўскага, мы ведаем, што было пасля здушэння Беларускай Народнай Рэспублікі, пасля здушэння Слуцкага паўстання. Мы ведаем пра курапаты, калі дзесяткі ці нават сотні тысяч людзей просто былі знішчаныя, альбо расстраляныя, альбо высланыя ў гулаг і там загінулі. Гэта таксама былі вельмі цяжкія часы, і все ж таки, нягледзячы на гэта беларускае нацыянальнае адраджэнне, яно ўздымала галаву. Яно ніколі не знікала, хай бы гэта было некалькі там дзесяткаў чалавек, рэальна, скажем так, 80-е гады, у пачатку 80-х гадоў, некалькі дзесяткаў чалавек у Беларусі з 10-мільённага насельніцтва марылі пра тое, што Беларусь будзе незалежнай. Але для гісторыі гэта толькі адзін радок. Галоўнае, што яны марылі, што вось гэтая ідэя, яна ніколі не знікала. Таму, відаць, на гэты час трэба глядзець як на часовы перыяд. Ён, правда, конечно, можа доўжыцца доўга, і асаблівы драматызм тут і небяспека палягае ў тым, што зараз лёс беларускай дзяржавы, ввогуле лёс беларускага народа залежыць ад усходняга суседа, ад таго, што будзе ў Расіі. Але зрэшты,
заўсёды апошнія дзесяцігоддзі, апошні нават 2 стагоддзі так было. Ну, такі ўжо лёс. Вельмі цяжка з гэтых путаў імперыі, расійскай імперыі, камуністычнай імперыі, зараз пуцінскай імперыі выбрацца. Але мы можам паглядзець на іншыя народы, на нашых суседзяў, на Літву, Латвію, на Польшу, якія выбраліся з гэтых путаў, ці, скажем, на іншыя краіны, на тую ж самую Чэхію, якая все ж таки вышла з гэтай камуністычнага палону. Таму тут мы не унікальныя, просто наш шлях больш цяжкі. Наш шлях цяжкі, ну трэба гэта прыняць як такі лёс. Ну што ж, у кожнага свой лёс, але я абсолютно перакананы, што Беларусь будзе свабоднай, дэмакратычнай краіны. Я не ведаю, ці дажыве маё пакаленне, вось тыя, хто застаў 91 год, тады, ну, ўжо будучы, так сказаць, ну, маладымі людзьмі ці дарослымі людзьмі, магчыма і не. Магчыма, гэта здарыцца праз 20 гадоў, але гэта здарыцца адназначна. Послухайте, спадару Сергею, я сёння чытаў ваш допіс у Фейсбуку, і вы там разважалі наконт таго, што вось многія гавораць, што незалежнасць Беларусі, яна ўпала з неба, вы абвяргаеце гэта аргументавана. Я все-таки хацеў бы адштурхнуцца ад слова «трэба», якое ўжо ў папярэднім вашым адказе прагучала. Што трэба рабіць сёння беларусам, як унутры Беларусі, гэтак і беларусам у замежжы, бо вельмі шмат выехала якраз актыўных людзей, тых, хто марыць пра вольную незалежную Беларусь. Што трэба рабіць сёння беларусам, каб наступныя пакаленні не разважалі пра тое, што незалежнасць зноўку беларусам упадзе з неба? Ну, напэўна, гэта трэба рабіць самае галоўнае, гэта захоўваць сябе беларусу. Калі вы ўзгадалі, што сотні тысяч людзей пакінулі, вымушана пасля 20-го года пакінулі Беларусь, але мы можам прыгадаць, што перад 91-м годам таксама десяткі тысяч беларусаў былі вымушаныя пакінуць і пасля падаўлення БНР, і пасля вайны былі вымушаныя пакінуць Беларусь, але яны весь час, калі зноў жа прыгадаць, скажем, Раду Беларускай Народнай Рэспублікі, яна дзесяцігоддзямі у 50-е, у 60-е, у 70-е, у 80-е гады нагадывала замежным заходнім палітыкам, парламентам, урадам, прэзідэнтам, што Беларусь – гэта народ, беларусы народ, якія маюць права на сваю дзяржаву. Вось прадстаўнікі БССР у ААН у 50-е, у 60-е гады пра гэта, скажем, 70-е не гадалі, а вот Рада БНР пра гэта нагадывала. Таму вельмі важна ствараць беларускія асяродкі, падтрымліваць беларускія асяродкі зараз. І вельмі шмат беларускіх творцаў просто вымушана апынуліся в эміграцыі. Іх праца, навукоўцы таксама, гэта вельмі важна, яна не ідзе ў паветра, як часам здаецца. Не, яна не ідзе ў паветра, гэта все спатрэбіцца. Прыйдзе час, і гэта будзе абсалютна запатрабавана. І я лічу, што пры тым, што, конечно, зараз беларускі народ у нечым ён разарваны. Разарваны не толькі, калі мы гаворым пра народ, пра грамадства, разарваныя сем'і. Калі унукі не могуць пабачыць бабулі, дзедоў ужо шмат гадоў, ці дзеці бацькоў. І гэта, конечно, трагедыя, гэта вялікая трагедыя. А тым не менш, все ж таки вось беларускі народ, я думаю, што ён застаецца адзіным. Все ж таки паглядзіце. Вот прыгадайце 20-й год. Ну, шмат розных ацэнак гавораць пра 20-й год, але не было ніводнага лозунга за аб'яднанне з Расіяй. Не шукалі беларусы паратунку, чакалі, што некаторыя, можа быць, наіўна чакалі, што, можа быць, Пуцін падтрымае, але вось аб'яднанне з Расіяй, за аб'яднанне з Расіяй ніхто не выступаў. І я вот зараз просто вот в гэты момант падумаў, бачучы вось гэтыя ваши кадры 20-го года. Ведаеце, ну, конечно, пра падзеі жнівеньскія 20-го года я ўжо глядзеў з эміграцыі,
Але я за 91-95 год, калі бел-чырвона-белы сцяг быў дзяржаўным, за все гэтыя 4 гады не бачыў такой колькасці сцягоў ні на мітынгах, ні на будынках дзяржаўных, там райвыканкамах, ці там на доме ўрада, калі ўсё разам гэта сабраць, я не бачыў столькі такой колькасці сцягоў, як у гэтыя дні жніўня 2000 года. Ну Ніхто што ж. не прымушаў людзей браць бел-чырвона-белыя сцягі. Яны самі іх взялі, яны взялі наш нацыянальны сцяг, яны яго ўзнялі, і гэта безумоўна дае надзею. І нават не проста надзею, гэта дае абсалютную, просто абсалютную упэўненасць. Я зноў жа скажу, я не ўпэўнены, што да гэтага дажыву. Але я з гэтай упэўненасцю, у прынцыпе, мы маем ісці кожны дзень, што ўсё ж такі беларусы дойдуць да Беларусі і будуць трымаць свой сцяг у руках. Дзякуем за гэтую размову. Сергей Навумчык, дэпутат Верховнага Савету 1990-96 гадоў, палітычны аглядальнік, быў з намі на сувязі.